Добры дзень, паважаныя гледачы. Мяне завуць Камарэнка Дыяна. Я вучаніца 7 А класа Чысцінскай сярэдняй школы Маладзечанскага раёна. І сёння я вам раскажу верш Якуба Коласа «Ручей». Між алешын, кустоў, дзе пяе салавей, і шуміць, і грыміць срэбразвонны ручэй. Як матулька, вярба хіліць голову над ім, і глядзяцца кусты пышным верхам сваім. Абступаюць яго чараты, асака, падступае мурог да яго здаляка. Часам зорка ўначы на яго кіне зрок, і хмурынка не раз зазірне ў ручаёк. І схіляе трава над ім пасма брыжы, а ён, жэўжык-пястун, гучным смехам дрыжыць. То заскочыць у гай, то гурган абаўе, то сярдзіта бубніць, то лагодна пяе. Люба слухаць той спеў, несціханы, густы, і пад песні яго адпачынеш і ты.